Царство Русское, самое крупное государство на Евразийском континенте, выросло из одной географической точки. Превращение провинциального города в могущественную страну заняло чуть более 300 лет. Собирание земель вокруг Москвы происходило в непосредственной близости от границ Альбарутении, Белой Руси. И, конечно, оба государства оказали огромное влияние друг на друга. А начиналось все так. Шестой сын Владимира Мономаха, праправнук Рогнеда Юрий Долгорукий, проезжал в окрестностях Москвы-реки. По берегам стояли красные села и деревни, и владел всем этим суздальский боярин Степан Иванович Кучка. Дальше мнения летописей, сказаний и былин расходятся. То ли нагрубил боярин князю Рюриковичу, то ли наоборот жена боярина оказалась слишком ласковой. Но так или иначе приказал Юрий Долгорукий боярина Кучку живота лишить, а сам завладел селами убитого и заложил на берегу город, который еще долгое время назывался Кучковым, и лишь потом, со временем, перенял название реки, на которой стоял – Москва. Юрий Долгорукий основал за свою жизнь немало новых городов – Переяславль-Залесский, Юрьев-Польский, Дмитров. Все они стоят и поныне, но их население составляет не более 60 тысяч. Москва же превратилась в один из самых крупных мегаполисов мира и столицу самого обширного государства на планете. Как же произошло это превращение? В 1156 году Юрий Долгорукий, согласно летописи, укрепил Москву рвом и деревянными стенами, за которыми могли находить себе защиту крестьян сел Кучковых и новые поселенцы. Более сотни лет со дня своего основания Москва оставалась самым обычным городом. Даже стены ее были не дубовыми, а из менее прочной древесной породы. Возможно, ее постигла бы участь остальных недавно основанных городков, если бы в 1264 году Москва не превратилась в удельное княжество. Даниилу Александровичу было всего 3 года, когда он принял на себя управление вотчиной. Никто не мог предугадать, что этот ребенок станет родоначальником знаменитой московской линии Рюриковичей, а его владения соберут вокруг себя земли остальной Руси. Даниил был младшим сыном знаменитого героя, князя Александра Невского. Если бы на Руси было принято давать отчество по имени матери, то первый московский князь все равно звался бы Данилом Александровичем, ведь его мать – Александра Полоцкая. Их брак закрепил собой военный союз, общий враг Новгорода и Полоцка – рыцарский орден. Венчание Александра и Александры состоялось в 1239 году, а еще через год, в 1240-м, произошла Невская битва, в которой сражались и палачане. Мудрый полководец отличает то сражение, в котором тяжело победить, от того, где победа невозможна. Александр Невский успешно бился с крестоносцами, а вот с татарами он успешно заключал мирные соглашения. В 1262-м сразу в нескольких городах были перебиты татарские сборщики дани – баскаки. За этими событиями должен был последовать карательный поход на города Ярославль, Владимир, Суздаль, Ростов, Переяславль и многие другие. По сути, должно было случиться второе нашествие, но отец первого московского князя лично отправился в Золотую Орду и смог умилостивить ханов.
Русь была спасена, а по дороге домой Александр Невский умер, скорее всего, от яда. Кстати, именно умелая политика московских князей в отношении Орды стала главной причиной возвышения этого удельного княжества. Золотая Орда на тот момент сеньор всех этих земель, и укрупнение того или иного княжества не могло проходить без либо ее санкций, либо хотя бы без элементарного ведома. За ярлыком ездили в Орду, при случае роднились с ордынскими ханами, как, например, с ханом Узбеком, и тому подобные вещи. То есть это было непременным условием для будущего объединения страны, по крайней мере, на начальном его этапе. Кому стать великим князем на Руси, решали в Орде. Там избраннику выдавали специальную грамоту, которая подтверждала права на великое княжение, так называемый ярлык. На протяжении 1,5 веков именно московские князья назначались великими. Иногда бразды правления перехватывали Суздаль и Тверь, но совсем ненадолго. Кстати, именно конфликт вокруг великокняжеского титула стал последней каплей, которая привела к Куликовской битве. Мамай отобрал ярлык у Москвы и передал его в Тверь. В результате Дмитрий Донской пошел войной на хана, и тверичи в этом конфликте выступали на стороне монголо-татар. Объединение государств – это такая же историческая неизбежность, как и феодальная раздробленность. Княжества срастались между собой, чтобы появилась возможность свободной торговли и общей защиты от врага. В Северной Руси серьезным катализатором объединения стала также политика Золотой Орды. Монголам было абсолютно неинтересно здесь иметь огромную такую кучу неуправляемых этих княжеств по одной простой причине, что действительно налоги собирать страшно тяжело, во-вторых, держать в узде тоже тяжеловато. Чтобы не было этого удивительного состояния, Звенигород там воюет с Коломной. Господи, боже мой, на карте их еще найти надо, чтобы они там войну затеяли. Звенигород с Коломной. Причиной феодальной раздробленности часто была родительская любовь. Если правитель был любящим отцом и имел несколько наследников, то он мог разрезать единое государство словно пирог, чтобы ни один из сыновей не остался обиженным. В Московском княжестве старший брат получал власть в Москве, младший же в менее крупных городах. При этом двоюродные и троюродные родственники часто воспринимались как конкуренты и возможные заговорщики, поэтому в Средневековье были распространены действительно братоубийственные войны. Повод к бойне мог возникнуть из ничего. Так, в 1433 году шла свадьба Василия II. Праздник омрачился скандалом. Мать молодого прилюдно сорвала расшитый самоцветами пояс с одного из гостей. Она утверждала, что вещь принадлежит ее семье и некогда где была похищена. Прилюдно распоясанный юноша приходился жениху двоюродным братом. Оскорбленные родственники покинули свадьбу, и в Московском княжестве началась междоусобная война, которая длилась 28 лет. Женщина, которая некогда развязала пояс раздора, была настоящей правительницей. В 1451 году, во время очередного татарского нашествия, она руководила обороной Москвы. На этот момент ей было около 90 лет. Кстати, она была единственной дочерью князя Витовта. В следующем поколении династическая борьба в семье московских князей примет еще более жестокие формы, потому что сживать друг друга сосвету будут уже родные братья. Иван III заключит в темницу своего брата Андрея и 2 его сыновей, которым будет в то время около 10 лет. И отец и сыновья умрут в заточении. Один из мальчиков будет канонизирован православной церковью. Иван же III войдет в историю с эпитетом «Великий». К Московскому княжеству он присоединит Ярославль, Ростов, Новгород и Рязань.
При его правлении в Москве будет возведен знаменитый Кремль из красного кирпича, а княжество возьмет себе новый герб – двухглавого орла. Единственный, вот в этом смысле, раздражитель – это Орда, которая периодически просыпается, рычит где-то там из своей великой степи и требует дани. Но дань отдается все менее охотно, все менее регулярно, пока в конце концов Иван III не скажет: «А не пошли бы вы». Чем больше становится территория Великого княжества Московского, тем жестче его конфликты с ближайшим западным соседом – Великим княжеством Литовским. ВКЛ на тот момент могущественная держава, чьи земли простираются от Черного и до Балтийского моря. Официальный язык княжества – белорусский. Камнем преткновения двух государств становится Смоленск. Городу просто не повезло находиться на границе. Плюс ко всему, все-таки местонахождение на Днепре. А все-таки Днепр еще оставался важной торговой артерией, вообще транспортной артерией. Тоже фактор очень серьезный. В первую очередь, конечно, это то, что опять же на этом направлении перед Москвой или той же Тверью городов подобного размера, и таких укрепленных просто не существовало. Что же определяет историю? Личность, сюжет или стечение обстоятельств? Смоленск з'яўляецца адным з найстаражытнейшых гарадоў Русі. Упершыню ён узгадваецца ў 863 годзе, ледзьве не на 3 стагоддзя раней за Маскву. Смоленск – гэта цэнтр рассялення крывічоў, і з самага свайго заснавання ён быў добраўмацаваным. Так Аскольд і Дзір у свой час не вырашыліся напасці на яго сцены. Нават мангола-татары двойчы бралі горад у аблогу і двойчы сыходзілі ні з чым. Па сутнасці, першым, хто здолеў захапіць Смаленск, быў Вітаўт. Дзякуючы яму з 1404 года горад уваходзіць у склад Вялікага княства Літоўскага, а праз 6 год смаленскія палкі возьмуць удзел у Грунвальдскай бітве, дзе праславяцца сваёй адвагай. Мужнасць для смалян была неад'емнай рысай, бо інакш быць і не магло. На працягу 2 стагоддзяў смаленскія землі былі тэрыторыяй вайсковых дзеянняў, якія адбываліся там толькі з невялікімі перапынкамі. Ледзь не дзесятак войнаў было распачата з-за гэтага горада. Смаленск быў добраўмацаваны, як мы ўжо казалі, таму яго часцей бралі хітрасцю ці па дамове, чым вайсковым наступам. Тагачасныя напружаныя адносіны паміж краінамі у спалучэнні з адзінай верай і слаба выражанымі культурнымі адрозненнямі стваралі добрую умову для уцекачоў, імігрантаў і проста перабежчыкаў. Тыя, хто паднімаў паўстанне на тэрыторыі Альбы-Рутэніі, Белай Русі, заўсёды знаходзілі прытулак у маскоўскім княстве. Адным з такіх перамётаў быў Міхал Глінскі, чалавек, які аказаў велізарны ўплыў на лёс Смаленска. У 1508 годзе Міхал Глінскі робіць вялікую інсуракцыю, інакш кажучы, падымае паўстанне. Яго мэта – аддзяленне часткі Вялікага княства і стварэнне на гэтай тэрыторыі асобнай праваслаўнай дзяржавы – герцагства Брэсфенскага. Брэсфенам на старажытных картах называюць Дняпро. Кіраўніком гэтай запланаванай дзяржавы Міхал Глінскі бачыў, канешне, сябе самога. Шырокай падтрымкі сярод жыхароў Альбы-Рутэніі паўстанне не атрымала. Толькі Туру і Мозыр сталі пад уладу Глінскага, а блогі ж астатніх гарадоў поспеху не прынеслі. Асабліва раззлавала Глінскага няўдача пад Слуцкам, бо абаронай кіравала жанчына, і прымаць ад яе паразу было тым больш крыўдна.
Да ўдовы княгіні Анастасіі Міхал Глінскі некалі сватаўся, але атрымаў адмову. Цяпер ён не здолеў узяць яе нават сілай зброі. Двойчы войскі штурмавалі Слуцкі замак і двойчы адступалі. Анастасія Слуцкая добра арганізавала абарону, бо гэта ёй было не ўпершыню. Справа ў тым, што за 2 гады да візіту Глінскага пад муры горада ўжо прыходзілі больш небяспечныя ворагі – татары. Кіраванне абаронай патрабавала пэўнага вайсковага досведу, бо татары карысталіся складанай вайсковай тактыкай і трэба было перадугледзець іх захады. Яны рабілі падкопы пад сцены, это традыцыйная іхняя, значит, і, значит, імкнуліся, значит, кідалі агонь на сцены, імкнуліся запаліць, каб разбурыць гэта збудаванне і ўварвацца. Справа ў тым, што падкопы вяліся, вельмі часта вяліся не столькі адкрытым спосабам, колькі яны вяліся патаемна. Пасля татарскага выпрабавання свойская вайна з паўстанцамі Глінскага выглядала для княгіні Анастасіі нечым несур'ёзным, таму яго параза пад мурамі Слуцка была прадказальнай. З часам на дапамогу Глінскаму падаспелі маскоўскія войскі пад кіраўніцтвам князя Шемячыча. Няўдачлівы жаніх хацеў вярнуцца з падмацаваннямі да Слуцка і працягнуць сватаўство, але Шемячыч вырашыў трымацца бліжэй да поўначы, адкуль павінны былі падысці новыя маскоўскія палкі. Аднак нават са знешняй дапамогай паўстанне захлынулася. Маскоўскае і літоўскае княствы падпісалі вечны мір. Авантурыст Міхал Глінскі разам са сваімі родзічамі перабраўся ў Маскву, дзе атрымаў на пракорм гарады Малы Яраславец і Бароўск. Канешне, для славалюбнага Міхаіла гэта было быццам кропля ў моры. З імпэтам ён прыняўся рабіць кар'еру на новым месцы. Глінскі пераконваў Васіля III распачаць вайну са сваёй радзімай і ў 1512 годзе дабіўся свайго. Маскоўскія войскі прыйшлі пад Смаленск. Глінскі быў ваяводай аднаго з вялікіх палкоў. Менавіта ён правёў перамовы з абаронцамі горада і ён пераканаў іх адкрыць браму. Так Смаленск увайшоў у склад маскоўскага княства. Горад яшчэ не раз будзе пераходзіць з рук у рукі. Сярод скарбаў, захопленых у Смаленску, была і адна з галоўных рэліквій нашай зямлі – крыж Ефрасіні Полацкай. Як вайсковы трафей, крыж быў перададзены ў казну маскоўскіх князёў, і толькі зрэдку, на самыя вялікія святы, яго выносілі для набажэнстваў. Міхал Глінскі быў упэўнены, што ягоныя паслугі будуць шчодра ўзнагароджаны і што яго назначаць кіраўніком новадалучанага горада. Аднак узяцце Смаленска на карысць яму не пайшло. Бальтазар Русаў, хроніка правінцыі Лівонія. «Сёння я падараваў табе Смаленск, які ты так доўга жадаў. Чым жа ты мяне адорыш?» – спытаўся Глінскі. «Я дарую табе княства літоўскае», – адказаў Васіль III. Літоўскае княства было яшчэ не заваяванае, таму прапанова выглядала як звычайны здзек. Міхал Глінскі не мог сцярпець такой абразы і вырашыў перабегчы ізноў, блудным сынам вярнуцца на радзіму, якой прынёс столькі гора. Але на гэты раз куншцюк не атрымаўся. Перамёту схапілі. Цар Васіль III праявіў міласэрнасць і не забіў Міхала за дзяржаўную здраду, а проста кінуў у вязніцу. У свой час разам з Міхалам Глінскім у Маскву пераехалі таксама яго родзіча, напрыклад, брат Васіль, які быў войтам Берасця да таго, як не ўвязаўся ў авантуру з паўстаннем. Сямейства берасцейскага войта таксама эмігравала ў поўным складзе: жонка, сыны і маленькая дачка. Яе звалі Алена.
Алена Глінская. Дзяўчынка атрымала адукацыю ў традыцыях Вялікага княства літоўскага: танцы, прыгожая славеснасць, музыка, мастацтва весці, вытанчаная размова. Пэўна, гэта і было тое галоўнае, што адрознівала яе ад астатніх жыхарак Масковія. Дачкі і жонкі баяр жылі ў терамах, нібы ва ўсходніх гарэмах. На вуліцу прыстойная жанчына магла выйсці толькі для таго, каб пайсці ў царкву. Адзінай навукай, якую спасцігалі маскоўскія барышні, было рукадзелле. Тыднямі яны сядзелі ў 4 сценах, бо нават паездкі да сябровак лічыліся вольнасцю. Алена Глінская павінна была выглядаць на іх фоне вельмі раскаванай і прывабнай. Аднак ніхто не чакаў, што да яе пасватаецца не хто-небудзь, а сам уладар маскоўскага княства. А ніякіх палітычных выгод ад жаніцьбы на гэтай чужаземцы не было. Таму застаецца паверыць летапісцам, якія сведчаць, што сваю другую жонку Васіль абраў раді ліпатыія. Маскоўскі князь вызваліў з вязніцы дзядзьку сваёй маладой жонкі. На 13-й год зняволення Міхал Глінскі нарэшце пабачыў Божы свет. Галоўнае, чаго чакалі ад новай вялікай княгіні, гэта нараджэнне дзяцей. Васіль III быў бяздзетны, супрацьстаянне малодшых і старэйшых у маскоўскім княстве працягвалася, і таму Васіль забараніў сваім братам абірацца шлюбам да таго часу, пакуль у яго не народзіцца сын. Ім давялося чакаць больш за 20 гадоў. Ад першай жонкі у Васіля дзяцей не было, ды і Алена Глінская таксама доўга не магла зацяжарыць. Толькі на 4-е лета, падчас вялікай навальніцы у сям'і вялікага князя маскоўскага, з'явілася дзіця. Па даўняй традыцыі хлопчыку далі імя Іван. Людзі яшчэ не ведалі, што чакае іх краіну, і называлі яго Грозным толькі таму, што нарадзіўся ён падчас навальніцы, па-руску «гразы». Васіль III памёр, калі Іванка быў яшчэ дзіцём. Апекунамі маладога князя былі прызначаны маці хлопчыка Алена, дзядуля Міхал Глінскі і яшчэ з дзесятак баяр. Алена пачала праводзіць жорсткую палітыку. Першай справай яна забіла 2 родных братоў свайго мужа. Алена бачыла ў іх магчымых прэтэндэнтаў на ўладу, а значыць ворагаў. Да таго ж, дзякуючы былой берасцейскай вайтоўне, Масква зведала такую палітычную з'яву, як фаварытызм. Іван Аўчына Целепень Абаленскі стаў другім чалавекам у краіне. Міхал Глінскі пачаў дакараць пляменніцу тым, што яна ганьбіць царскае ложа, але хутка ізноў патрапіў у вязніцу. Алена загадала не карміць яго, і уласны дзядзька хутка памер ад голаду. Пры ўсім гэтым вялікая княгіня шмат зрабіла для ўмацавання краіны. Яна правяла грашовую рэформу, і дзякуючы ёй з'явіліся новыя манеты – капейкі. У Алены Глінскай не засталося ніякіх сентыментальных пачуццяў, звязаных з былой радзімай. Яна ўмацоўвала гарады і будавала крэпасці, пераважна на заходняй мяжы, рыхтуючы плацдарм для наступленняў. За 4 гады свайго княжання Алена Глінская зрабіла больш, чым іншыя ўладары не дабіваліся за ўсё жыццё. Маці грознага цара не выклікала любові ані ў народа, ані ў баяр. Яна была для іх чужой і незразумелай. Таму, пэўна, 3 красавіка 1538 года маладая жанчына раптоўна памерла. Хадзілі плёткі, што княгіню атруцілі. У 1998 годзе была праведзена экспертыза, якая паказала, што ў целе Алены Глінскай колькасць аксідаў ртуці перавышаюць максімальна дапушчальную норму ў 1000 разоў. Яе сын Іван IV працягне збіранне зямель вакол Масквы. Так грозны цар намагаўся атрымаць выйсце да Балтыйскага мора, вынікам чаго стала Лівонская вайна. Тэатр вайсковых дзеянняў ізноў разгарнуўся на тэрыторыі Альбы-Рутэнні, Белай Русі. Калі сын берасцейскай вайтоўны выпраўляўся на вайну да муроў старадаўняга Полацку, ён узяў з сабой крыж святой Ефрасіння. Іван Грозны пакляўся, што калі атрымае перамогу і возьме горад, то верне рэліквію на яе былое месца. 15 лютага 1563 года рускія войскі ўзялі Полацк. Крыж быў памешчаны ў храм святой Сафіі. Пры гэтым манахі бернардзінскага ордэну, што знаходзіліся ў горадзе, былі перабітыя. Таксама загінулі ўсе іўдзеі, якія адмовіліся прыняць праваслаўе. Яны былі патоплены ў Дзвіне разам з жонкамі і дзецьмі. У рацэ прыняў сваю смерць і прапаведнік-рэфарматар Фама. Праз 16 год Полацк будзе зноў адваяваны і вернецца ў склад Вялікага княства літоўскага.
Ливонская вайна доўжылася 25 гадоў і не прынесла Маскве ні выйсця да Балтыкі, ні новых тэрыторый. Значна больш паспяховымі для Івана Грознага былі вайсковыя дзеянні на ўсходзе. Прырост тэрыторый склаў амаль 100%. Былі заваяваныя Казанскае і Астраханскае ханства. Пачалося далучэнне Сібіра. Менавіта пачынаючы з кіравання сына берасцейскай вайтоўны, Вялікае княства Маскоўскае афіцыйна ператвараецца ў рускае царства. Іван Грозны прыняў тытул цара. Акрамя таго, ён вывеў збіранне земель вакол Масквы на новы ўзровень. Менавіта пры ім рускае царства стала найбуйнейшай дзяржавай у свеце.